Вясёлых калядных святаў, шаноўныя сябры. У эфіры «Аб'ектыў», з вами Ярослаў Сцешык. І вось галоўныя навіны гэтых святочных, але і лёсавызначальных дзён. Таемныя перамовы аб далучэнні Беларусі. Единой валюты и единого эмиссионного центра не будет никогда. Новые заявы Кремля и широкое интервью Лукашенки. Не соромиться, а жить. Я хочу дать эмоции, положительные эмоции, и легче пройти этап реабилитации. Як мода дапамагае даваць рады пасля онкологии. Постны боршч як святочная страва. Патрэбна вось гэтая спецыя, яна традыцыйна для беларусаў. Гэта молаты кмен, каляндра і кроп. Заяўлялі пра эканамічную супрацу, аказалася палітычнае далучэнне Беларусі да Расіі са стратаю часткі незалежнасці. На перамовах аб дарожных мапах інтэграцыі, як вынікае з заявы Дмітрия Медведева, 31-я мапа была пра адзіную валюту. Паводле экспертаў, гаворка можа ісці пра расійскі рубель з эмісіяй у Маскве, да таго ж наднацыянальныя органы ўлады. Александр Лукашенко запэўнівае, ад адзінай валюты адмовіліся яшчэ на перамовах у Сочы. Праўду шукала Юлія Цельпук. До конца года прэм'ер Медведзеў не плануе наведаваць Менск. Кажа, што інтэграцыйныя дакументы ўзгодненыя, справа толькі за подпісамі. Спачатку ТАСС, а потым Інтэрфакс паведамілі. Медведзеў дакладніў, што гаворка ідзе пра дарожныя мапы з 1 па 30, пасля выканання якіх можна будзе паглядзець і на 31-ю дарожную мапу, прысвечаную далейшай інтэграцыі, уключна з такімі інстытутамі, як наднацыянальныя органы, адзіная валюта і адзіны эмісійны цэнтр. Міністр замежных справаў Беларусі Владзімір Маке і прэм'ер-міністр Сяргей Румас запэўнівалі, што на гэтым этапе інтэграцыя з Расіяй толькі эканамічная, хоць магчымага пераходу на наступны этап ніхто не адмаўляў. На данном этапе никакая дорожная карта с созданием единой валюты, единого эмиссионного центра не рассматривается. Не разглядаецца, але існуе, пацвердзіў сёння кіраўнік Беларусі. Аснова – эканоміка, ну і абарона, дыпламатыя. А 31-я мапа – гэта план будаўніцтва саюзу з наднацыянальнымі органамі. Мы наагул адмовіліся размаўляць на гэтую тэму яшчэ ў Сочы. Маўляў, Медведзеў не ўдзельнічаў у перамовах у Сочы і не ведае, што Пуцін пагадзіўся не абмяркоўваць 31-ю дарожную мапу. Пуцін і Медведзеў абодва ведаюць, што робяць, кажа палітычны аглядальнік Александр Класкоўскі. Робіцца грунт пад тое, каб потым накінуць адзіную валюту, адзіныя органы кіравання і фактычна ажыццявіць мяккую інкарпарацыю Беларусі. Гэта імперскі план, ён проста трохі завуаляваны, каб болей прыстойна выглядаў. Старэйшы ж аналітык кампаніі «Альпары» Вадзім Йосуп лічыць, што валюты і адзінага эмісійнага цэнтру ў Саюзе не будзе ніколі. Главное это то, что отдать эмиссионный центр, отдать свою валюту в чьи-то руки, это лишиться очень серьезного куска абсолютной власти. И вряд ли Лукашенко на это пойдет. Кремлевский дуэт умеет настойвать. Но мы должны видеть свет в конце тоннеля. Куда мы с этой интеграцией идем? Напередодні Путин, а учора и Медведев повторили ультиматум, что подтрымку от Москвы до компенсации за брудную и маневрованную нафту атрымаем только пасля подписания и выканания интеграцийных домовов. За день перед подписанием первого пакету дорожных мап 5 снежня Кремль закликал покинуть страх. Нам все время говорят, вот, ребята, мы суверенитетом не собираемся поступаться. Так и не надо ничем поступаться. С одной стороны. С другой стороны, любая интеграция, напомню простую юридическую истину, это частичное уменьшение суверенитета. У России есть разумение, что поглынуть Беларусь гэтаксама, як Крым, яна не можа, разважае политолог Андрей Ляхович, тому привязывая до себе инакш. Праз паслядоўнасць крокаў того, што яны называлі сапраўднай інтэграцыяй, зараз называюць паглыбленай інтэграцыяй. Гэта аб'яднанне грашовых сістэм, гэта пакупка буйных беларускіх прадпрыемстваў, гэта стварэнне наднацыянальных структур. Ну і чацвёрты вельмі важны крок – это пашырэнне расійскай военной прысутнасці ў Беларусі. Не зацікаўленыя ў гэтым абсалютная большасць беларусаў, а не толькі яе лідар. Паказалі ўсе аўтарытэтныя сацапытанні, хоць прычыны на гэта ў звычайных людзей і ў лідара краіны відавочна розныя. Юлія Цельпук, Белсат.
Жонкі верагодных ахвяраў эскадронаў смерці, бізнесоўца Анатоля Красоўскага і журналіста Дмітрия Завадскага падалі ў следчы камітэт хадайніцтва узнавіць следства ў справе аб выкраданнях у сувязі з паказаннямі Юрыя Гараўскага, былога байца СОБРу. Кіраўнік Беларусі сёння ўпершыню пракаментаваў справу выкрадзеных і забітых грамадскіх дзеячаў. Навошта гэта мне трэба было? Навошта? Што змянілася, што не стала ў Беларусі 2 ці 3 чалавекі, тым больш аператар, пра якога гавораць? Былы працаўнік СОБРу Юрый Гараўскі ў інтэрв'ю Deutsche Welle распавёў, як удзельнічаў у выкраданні і расстрэле палітыкаў Юрыя Захаранкі, Віктара Ганчара і прадпрымальніка Анатоля Красоўскага. Паводле Гараўскага забойствам праціўнікаў Лукашэнкі кіраваў падпалкоўнік Дмітрий Паўлічэнка, камандзір міліцейскага спецназу СОБР, які, уласна, і страляў у сэрцы выкрадзеных. Паўлічэнка назваў паказанні Гараўскага лжывымі і скандальнымі, а Міністэрства замежных справаў Нямецчыны мяркуе, што новыя абвінавачанні ў гэтай справе нагода для расследавання. А мы вяртаемся да тэмы паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Апазіцыйны палітык Павел Севярынец зноўку заклікаў беларусаў выступіць за незалежнасць сваёй краіны на вулічнай акцыі 29 снежня. Марыя Арцыбашева працягне тэму. Акцыі супраць інтэграцыі не спынілі ўзгадненне 30 з 31 гэтак званай дарожнай мапы. Прадстаўнікі дэмакратычных сілаў упэўненыя, што спыняць пратэсты нельга, бо далей можа стаць позна. Акцыі пратэсту пакліканыя абудзіць беларускі народ. Толькі абуджаны беларускі народ, сотні тысячаў беларусаў здольныя спыніць гэтае паглынанне. Калі людзей застанецца некалькі тысячаў, гэтага недастаткова. Трэба, каб выходзіла больш. Павел падкрэслівае, што 25 і 26 снежня будуць праведзеныя мазгавыя штурмы адносна тактыкі ды стратэгіі на далейшыя пратэсты і называе дату чарговай акцыі пратэсту – апошняя нядзеля 2019 года. Іншыя праціўнікі яднання з Расіяй мяркуюць, што стратэгію было варта вызначаць значна раней, бо выглядае на тое, што па тым жа расійскім баку ўсё распланавана на некалькі крокаў наперад. Працаваныя гэтыя дарожныя мапы, яны невыканальныя. Таму, як толькі стане зразумела, ці гэта ўсім будзе бачна, што яны невыканальныя, то Расія прапануе проста перайсці на расійскія законы, нормы і на расійскую валюту. Владзімір Мацкевіч спадзяецца, што Мядзведзеў проста паспяшаўся агучыць такую стратэгію, якую можна было пачуць пры канцы 2020 года, ужо сёлета. Тым часам на менскіх вуліцах ахвотных яднацца з Расіяй знайсці няпроста. Конечно, Россия нас трохи притесняет, будем казать так. То молочка ей не подобается, то мясо не подобается, то нафта не подобается. И все это для того, чтобы схилить урад наш до этой интеграции. Но я так думаю, что до этого не допустим. Мне кажется, что мы еще не готовы к таким вещам, как интеграция. И это не совсем хорошо отразится как минимум на нас. В плане экономическом, там, я так понимаю, все к тому идет, что более тесное будет сотрудничество у нас. Вот. А в плане политическом, чего боятся все люди, я думаю, там как бы все спокойно. Не дай бог. Все. Чему? А зачем она нам? Мы прекрасно без них обойдемся, думаю. Ці абыдуцца яны без нас, магчыма, даведаемся ўжо да канца гэтага тыдня. Як заанансаваў учора першы віцэ-прэм'ер Дмітрый Крутой, апошнія пытанні аб інтэграцыйным пакеце будуць развязаны не пазней, як праз 3 дні. Марыя Арцыбашева, Белсат. Працягваем выданне аб'ектыву. Перамагчы рак цяжка, але можна. А як потым вярнуцца да звычайнага жыцця, навучыцца не саромецца таго, што пакінула хвароба? У Гомельскай школе сацыяльнага прадпрымальніцтва ўжо некалькі гадоў ствараюць грамадска-карысныя сацыяльныя праекты на базе паспяховых камерцыйных. Адзін з іх на базе Акадэміі моды Марыны Кабадаран. Падрабязней распавядзе Ірына Драфейчук. Хвароба часам моцна змяняе жыццё, асабліва такая небяспечная, як рак. Знайсці сябе ў новых умовах хвораму вельмі няпроста. Вы в правильном направлении пришли. 46-гадовая гамельчанка Вольга Цакунова, маці 2 дзяцей, на рак прамой кішкі захварэла год таму. Хворыя тканіны выдалілі, і пасля рэабілітацыі жанчына вымушаная ўвесь час хадзіць скалапрыёмнікам, што вельмі нязручна. Конечно, это сложно, это страшно, это непредсказуемо, это сложно вообще в социуме даже находиться, потому что постоянно чувствуешь
комплекс неполноценности, потому что нынче, учитывая, что только околоприемники, которые заграничные, дают какую-то стабильность чистоты. Ольга мае пажыццёвую непрацоўную групу інваліднасці, атрымлівае пенсію. Па парадзе сваёй сяброўкі, якая таксама перанесла рак, жанчына прыйшла на адмысловы курс фэшн-тэрапія. Хочу уверенность в себе, наверное, приобрести. Ну и друзей, которые, так же, как и я, ну, скажем так, наверное, ищут поддержки в социуме, потому что мы все в социуме живем, и хотелось бы, чтобы воспринимали тоже нормально, вот, ну, нас как не списанных. Сацыяльны праект для анкапацыентаў фэшн-тэрапія «Жыццё наноў» прэзентавала гаспадыня камерцыйнага праекту Акадэмія моды Марына Кабадаран. Раз на тыдзень у межах трохмесячнага курсу жанчыны вывучаюць фотапазаванне, акторскае майстэрства, візаж, дэфіле, атрымліваюць псіхалагічную дапамогу. Я хочу дать эмоции, положительные эмоции, и легче пройти этап реабилитации. С помощью вот как раз-таки дисциплины нашей академии, они будут легче это воспринимать жизнь. Акадэмія існуе толькі другі год, але ўжо выпусціла некалькі набораў удзельніц. Гамельчанка Галіна, адна з навучэнак камерцыйнага курсу, добра ведае праблемы онкохворых, бо ад онкалагічнага захворвання памерла ейная маці. Важно женщине, как она чувствует себя, как она выглядит. И все то хорошее, что в ней есть хотя бы крупичка этой радости внутренней через красоту, это донести, не терять. Арганізатары сацыяльнага праекту сутыкнуліся з нежаданнем пацыентак, якія перанеслі онкалагічнае захворванне, ісці на контакт. Очень тяжело их выцепить со своей скорлупы. Очень тяжело сказать, что им это надо, потому что они в депрессионном состоянии, которое, да, ну, не надо, вот все не трогается. Цяпер у групе ёсць яшчэ 3 вольныя месцы. Марына Кабадаран запрашае ахвотных звязацца з ёй праз сацыяльныя сеткі. Ірына Дарафейчук, Белсад. Па ўсім свеце хрысціяне, якія прытрымліваюцца грыгарыянскага календара, рыхтуюцца да аднаго з галоўных святаў – нараджэння Хрыстова. У нас таксама каталікі і пратэстанты адзначаюць куццю, а ўжо заўтра каляды. Пра значэнне гэтага свята для Беларусі распавядзе Алена Дубовік. Зімовыя святы без снегу? Здаецца, сёлета беларусам выпадае менавіта так адзначаць каляды. Замест сумётаў летне-вясновае надвор'е. Але на настрой і традыцыі гэта не ўплывае. Беларусы ставяць ялінкі, рыхтуюць святочныя сталы і збіраюцца адзначаць каляды. У сям'і скарабагатых у падрыхтоўцы да свята задзейнічаны кожны. Раство ў гэтым доме мае сакральнае значэнне. Ёсць такое старажытнае паданне, што увечар свята на пароге кожнай хаты збіраецца 2 анёла. Чорны анёл і анёл святла. Яны стаяць удвух і глядзяць, што людзі ў хаце робяць у гэты вечар. Калі ў хаце пануюць мір і любоў, то чорны анёл сыходзіць, і ў доме на цэлы год селіцца добры анёл. А калі наадварот, людзі за сталом разам не збіраюцца, Господу Богу не моляцца, разам не вячэраюць, сварацца, то тады наадварот ангел цебры кажа ангелу святла: ну што, бачыш? Той кажа: бачу, і сыходзіць. Гэта калядныя традыцыі, якія ушаноўваюцца ў сям'і скарабагатых і ў шмат якіх беларускіх сем'ях. І не толькі ў каталікоў, але і ў праваслаўных, што будуць святкаваць раство праз 13 дзён. Гатуем ежу, ну, дзяўчаты мне заўсёды дапамагаюць. Ось, дзяўчаты любяць пекчы там печыва, там пірагі, там, ну, нешта рабіць такое кулінарнае. Але, ну, і салаты, і астатнія таксама. Але самае прыемнае і доўгачаканае ў гэты дзень – сабрацца ўсёй сям'ёй, сустрэцца са старэйшымі дзецьмі, якія жывуць далёка, і ў бацькоўскай хаце гасцююць нечаста. Усяго за вялікім калядным сталом збіраюцца 14 чалавек. Паставілі скарабагатыя і ялінку. Пад ёй дзеці знойдуць падарункі. У кожнага ў вялікай сям'і свае пажаданні. Хочу куклу 200 рублей. Я думаю, я уже знайшла в гэтым годзе. Мне поставили брекеты.
Традыцыі святкавання раства перадаюцца з пакалення ў пакаленне. Для вернікаў гэта ў першую чаргу духоўнае свята. Аднак у большай ці меншай ступені калядная абрадавасць захавалася ў кожнай беларускай сям'і. Усвядомлена або мне мы выконваем некаторыя рытуалы, калі рыхтуемся да свята. Так лічыцца, што трэба прыбраць у хаце, чыста памыцца, упрыгожыць хату. Калі гэта хатняя гаспадарка, прывесці да ладу двор, пабудову, агароджы, свойскую жывёлу. Трэба падрыхтаваць калядны стол. І ўсе гэтыя дзеянні нясуць асаблівы сэнс і асаблівыя надзеі. Свята каляду, хоць яно і мае рэлігійнае вельмі важнае значэнне, служыць такой справе ўмацавання сям'і. Калі мы узгадваем пра ўсіх нашых родзічаў, пра сваіх родных, збіраемся разам, узгадваем тых, хто з намі і каго з намі няма, мы шануем іх памяць і закладаем традыцыі для будучых нашых наступных пакаленняў. Алена Дубовік, Белсад. Калі мы кажам пра каляды, нельга абмінуць і святочнага стала, за якім збярэцца ўся сям'я, а таксама святочнай кухні, якая таксама мае абрадавае значэнне. У каталіцкай традыцыі сёння частуюцца стравамі без мяса. Адна з іх – постны боршч, які мы прыгатуем разам з Настай Кахановіч і шэф-кухаркай Аленай Мікульчык. Калядная вечера традыцыйна складалася з 12 страваў, і адна з іх гэта калядны боршч, які мы сёння будзем гатаваць шэф-кухарам, гісторыкам і экспертам па славянскай беларускай кухні Аленай Мікульчык. Алена, добрый вечар. Вітаю. Алена, раскажыце, адкуль такі рэцэпт пайшоў, як вы яго знайшлі? Больш за 10 год я вандрую па Беларусі ў пошуках традыцыйных рэцэптаў, а вось гэтую страву я прывезла з Гомельскай вобласці. Ну што, давайте гатаваць. З чаго мы пачнем? Ну, пачнем з інгрэдыентаў. Калядная вечера – гэта заўсёды постны стол, і таму наш боршч будзе без мяса. Нам патрэбна вось гэтая спецыя, яна традыцыйна для беларусаў. Гэта молаты кмен, каляндра і кроп. Вось гэтыя расліны ёсць амаль у кожнай бабулі. Прашу, і будзем буракі націраць на буйной тарцы. Нестаржа, яна так і называецца бураковая, буйная. Які перыяд быў папулярны гэты боршч? Менавіта гэты? Ну, гэта сучасны такі варыянт. Насамрэч, боршч – гэта вельмі старажытная страва. Яна такая агульная славянская, і з'явілася яна яшчэ ў паганскі перыяд. Яблыкі – это досыць такі незвычайны інгрэдыент для боршчу. Як так з'явілася? Ну, я б не сказала, што яблыкі незвычайны інгрэдыент для першых страв. Увогуле, для беларусаў яблыкі – гэта садавіна і гародніна ў адзін і той жа час. Калі яблык многа, то іх дадавалі ва ўсе стравы. І у тым ліку боршч. А беларуская нацыя сапраўды вегетарыянская, так? Ну, не зусім так, бо беларусы трывалі пасты. А калі ўзяць перыяд пастоў, іх 4 на год, дадаць яшчэ сярэду і пятніцу, калі таксама трываліся постныя ежы, атрымліваецца, каб вы думалі, сколькі? Больш за 100. 192, 196 дзён у годзе. Таму беларускай кухні, постнай беларускай кухні пашанцавала больш, чым з каровнай, бо мяса елі толькі кароткі перыяд. Ядловец дадавалі ў ежу беларускую? Яшчэ як. Да мяса гэта проста песня, гэта як смачна. А ў боршч таксама будзе такі прыемны, вытанчаны смак. Вельмі смачны, незвычайны смак. Мы зычым вам незвычайных святаў. Мы гатавалі з Аленай Мікульчык постны калядны боршч. Наста Кахановіч, Белсад. Тэму калядаў і Божага нараджэння працягне размова дня. Уладзімір Мацкевіч разам з гісторыкам Змітром Скварчэўскім пагутараць пра абнаўленне сусвету, а таксама абмяркуюць, хто такая Баба Мароз і чаму міліцыянтаў трэба частаваць. А я з вамі развітваюся да заўтра. Вясёлых і спакойных святаў.